Турысцка-прыкладное шматбор'е — гэта спорт з элементамі альпінізму. Юныя экстрэмалы сабраліся на брэсцкім палігоне «Валынка», які нагадвае сапраўдную горную цясніну. Усяго ў Брэст з'ехаліся каля 100 спартсменаў, як з Брэсцкай вобласці, так і з Мінска і Бабруйска. Это короткая дистанция связок. А участникам, находясь в самых маленьких, можно сказать, командах, то есть по два человека, необходимо преодолевать различные препятствия с организацией страховки. И чем быстрее, тем, собственно, будет лучший результат и выше место. Бабруйчанам Аляксею Паўловічу, Кірылу Забаўшчыку даецца адолець спецыфічную брэсцкую трасу. Хаця дыстанцыя часам даецца не зусім бяскроўна, маладыя людзі не шкадуюць, што выбралі менавіта такі экстрэмальны спорт. Здесь, ну, весело выезжать в другие города на соревнования. Ну, то есть это прикольно. И как бы себя проверить на выносливость. Ну да, тут скорее на выносливость надо, чтобы, ну, не сила именно, а чтобы выносливость, могли пробегать большие дистанции, делать какую-то работу, но очень много ее делать. Не сильно сложно, но очень много. Как бы тактики думать, вот, кто каким идет, кто как будет что делать. Але турысцка-прыкладное шматбор'е здаецца небяспечным спортам толькі на першы погляд. На самай справе трасу абсталёўваюць паводле стандартаў, а ўвесь рыштунак, якім карыстаюцца спартсмены, сертыфікаваны. За выкананнем правілаў бяспекі строга сочаць трэнеры і суддзі. Целый комплекс мер, который позволяет минимизировать, скажем, какие-то возможные ЧП. Ну и участники, они не приезжают, не новички, которые не знают, что делать, а они знают, что такое страховка, самостраховка, и выполняют технические приемы правильно для того, чтобы все это прошло безопасно и быстро. Таксама ў праграме чэмпіянату камандныя старты на кароткіх і доўгіх дыстанцыях. Адметна, што турысцка-прыкладное шматбор'е мае практычнае значэнне. Многія спартсмены ў выніку становяцца прамысловымі альпіністамі або выратавальнікамі. І базавыя навыкі яны атрымліваюць менавіта на такіх трасах. Валянцін Бойка, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».